Вітаем вас на тэлеканале Беларусь-3 «Калейдаскоп навін культуры». На календары 3 верасня. Сёння ў праграме мы далучымся да святкавання Дня беларускага пісьменства, агучым праекты тэлеканала Беларусь-3, даведаемся, як ідзе падрыхтоўка да адкрыцця юбілейнага сезона ў Вялікім тэатры Беларусі і пагутарым пра адметнасці пастаноўкі 1517, прысвечанай юбілею беларускага кнігадрукавання. І гэта не ўсё, што мы для вас падрыхтавалі. Не пераключайцеся. Канешне, галоўнай падзеяй гэтых дзён з'яўляецца святкаванне Дня беларускага пісьменства ў Полацку. Дарэчы, горад прымае нацыянальнае свята ўжо 3-й раз. Прысвечана яно 500-годдзю беларускага кнігадрукавання, 135-годдзю з дня нараджэння Янкі Купалы і Якуба Коласа. Юбілей адзначае і сам горад. Полацку спаўняецца 1155 гадоў. У рамках свята ў горадзе ладзіцца фестываль кнігі і прэсы, рэспубліканскі творчы конкурс юных чытачоў «Жывая класіка». Асаблівая ўвага нададзена 100-годдзю з дня нараджэння Янкі Брыля і Пімена Панчанкі, а таксама імянітым землякам, ураджэнцам горада і раёна. Дапаўняюць маштабную праграму спартыўныя мерапрыемствы, фэст беларускай кухні і прадукцыя айчынных прадпрыемстваў, а таксама горад майстроў пры Дзвінне. Творчая група праграмы «Калейдаскоп» таксама працуе ў Полацку. Прапануем вам акунуцца ў святочную атмасферу горада ў нашым наступным сюжэце. Учора Полацк адсвяткаваў Дзень горада. Урачыстыя мерапрыемствы распачаліся 6 працоўных калектываў. У іх прынялі ўдзел 1155 чалавек, столькі, колькі ўласна исполнілася старажытнаму гораду. Учора ж пачаліся і асноўныя мерапрыемствы, прысвечаныя Дню беларускага пісьменства. У музеі беларускага кнігадрукавання літаратары з Беларусі і замежжа абмяркоўвалі культурную спадчыну Скарыны. Там жа Нацыянальны гістарычны музей Беларусі прадставіў вялізную мультымедыйную біблію Францыска Скарыны. Ля гарадскога фантана ў межах фестывалю кнігі і прэсы сябры Саюза пісьменнікаў Беларусі чыталі вершы. А ў друкарскім дворыку можна было паспрабаваць сябе ў якасці друкара, а таксама па старажытнай тэхналогіі зрабіць ліст льняной паперы. Кроме технологий 16 века, показываем технологию более позднюю, 19 века. Это и апортный станок, и различные переплетные прессы, и тигельный пресс. Вся эта технология, которая была придумана еще даже в 16-м, потом продолжалась, она использовалась до конца 20 века. Выставачныя праекты, кірмашы з кнігамі і сувенірамі, рамеснымі вырабамі, канцэртныя праграмы, творчыя конкурсы і літаратурна-музычныя кампазіцыі. Атмасфера свята ў горадзе пануе літаральна на кожным кроку. Калі вы яшчэ не ў Полацку, спяшайцеся. Сёння святочныя мерапрыемствы, прымеркаваныя да Дня беларускага пісьменства, працягваюцца. Канешне ж, апафеозам Дня беларускага пісьменства стане цырымонія ўзнагароджання лаўрэатаў нацыянальнай літаратурнай прэміі, якая адбудзецца сёння на галоўнай пляцоўцы святочных мерапрыемстваў. Імёны лепшых беларускіх аўтараў за кнігі, выдадзеныя ў 2016 годзе, журы вызначыла ў 7 намінацыях. Проза, паэзія, драматургія, літаратурная крытыка, літаратуразнаўства, публіцыстыка, лепшы твор для дзяцей і юнацтва і лепшы дэбют. Хто атрымае першынство, інтрыга выражыцца ўжо сёння. Трансляцыю урачыстай цырымоніі ўзнагароджання пераможцаў нацыянальнай літаратурнай прэміі можна ўбачыць на Беларусь-3 ў 18:35. Цягам 2 дзён ля гарадскога фантана ў межах фестывалю кнігі і прэсы ладзіцца творчая пляцоўка «Слова пісьменніка», дзе свае забаўляльна-пазнавальныя праграмы прадстаўляе кожнае аддзяленне Саюза пісьменнікаў Беларусі. Падчас імпрэзы можна паслухаць і ўзнёслыя вершы, бардаўскія песні, набыць кнігі любымых пісьменнікаў, атрымаць аўтографы і проста пагаварыць пра жыццё. Сярод удзельнікаў Мікола Чарняўскі, Анатоль Аўруцін, Сергей Давідовіч, Наталья Касцючэнка, Маргарыта Латышкевіч, Мікола Шабовіч, Васіль Шырко, Іван Юркін і іншыя. Да святочных падзей мы вернемся крыху пазней, а пакуль перанясемся ў Мінск і завітаем на рэпетыцыю оперы «Травіята» у Вялікі тэатр Беларусі. Наша здымачная група зняла серыю сюжэтаў пра падрыхтоўку да прэм'еры, якая, дарэчы, адкрые юбілейны 85-й сезон тэатра 8 верасня. Цягам некалькіх дзён мы будзем знаёміць з закулісьем грандыёзнай пастаноўкі. Звычайна «Травіята» славіцца трагізмам пачуццяў, прыгажосцю оперных партый і вялікай эмацыянальнасцю, а харэаграфіі не надаецца пэўнай увагі.
Маўляў, оперы вакал, балету танец. Не, сучасная пастаноўка ні ў якім разе не будавалася на балетных па, але атрымала яркую харэаграфічную сцэну – баль у Флоры. Кульмінацыя маскараду ў гасцёўні, сяброўкі галоўнай гераіні Віалеты, выступ танцорак, які ставілі артысты Вялікага тэатра Беларусі Юлія Дзядко и Константин Кузнецов. Основной особенностью хореографии спектакля «Травиата» является практически полное отсутствие хореографии. Непосредственно, нет, я серьезно. То есть задача, поставленная режиссером, это сделать номер, который бы по возможности неотдаленно напоминал бы в лучшей варьете Франции того периода, вот, в который в спектакле заложен. Чтобы было шоу. Это было такое очень пикантное и в то же время вот очень органичное шоу, без каких-то там, естественно, вызывающих последствий, вот, но все должно быть стильно, аккуратно, строго и по возможности вот ярко. Это одно из самых малочисленных шоу вообще в истории шоу-бизнеса, всего 7, но замечательных были. И не будет каких-то там супер, может быть, сложных телодвижений, вот во главу угла ставится именно красота женского тела и органичность вот наших балерин. Харэаграфічная сцэна ў «Травіяце» адна, але якая? Для танца адбіраліся лепшыя з лепшых танцорак. Сам малюнак танца другой дзеі ствараўся на вачах здымачнай групы «Беларусь-3». Плаўнасць рухаў і лёгкасць, шарм у кожным павароце. Харэографы разам з дзяўчатамі спрабавалі новыя звязкі, новыя па. На сцэне яны павінны функцыянаваць як адзіны арганізм. Гэта Парыж, гэта Мулен Руж, у лепшым сэнсе гэтай установы, без вульгарнасці і вычурнасці. У трохактовай оперы ў танцорак ёсць толькі некалькі хвілін, каб зрабіць уражанне і запомніцца гледачам. Таму кожная дэталь танца прапрацоўваецца да ідэалу. Нягледзячы на тое, што сёння заключны дзень свята, праграма мерапрыемстваў вельмі насычаная. Так, у новай глядзельнай зале гарадскога палаца культуры пройдзе першы паказ спектакля полацкага рэжысёра Веры Кісялёвай «Легенда пра Ўсяслава Полацкага», заслужанага аматарскага калектыву Рэспублікі Беларусь тэатра «Пілігрым». А канцэртная зала Сафійскага сабора запросіць на прэм'еру сюіты беларускага кампазітара Ганны Кароткінай «Францыск Скарына» у выкананні арганісткі Ксеніі Пагарэлай. Эстафету Дня беларускага пісьменства палачане сёння перададуць гораду Іванова Брэсцкай вобласці. У межах святкавання Дня беларускага пісьменства Рэспубліканскі тэатр беларускай драматургіі сёння прэзентуе спектакль «Беларусь. Дыдактыка» рэжысёра Александра Марчанкі з удзелам народнай артысткі Таццяны Мархель і музыканта Дмітрыя Лук'янчыка. Гэта лірычная споведь пра сваё месца ў свеце, пра адносіны з людзьмі, з рэчаіснасцю, роднай прыродай, сваім народам, праз беларускі фальклор і ўрыўкі з беларускай класічнай літаратуры. Спектакль «Беларусь. Дыдактыка» – гэта своеасаблівае тэатралізаванае падарожжа да сябе, без выразнай кропкі ў фінале. Да Дня беларускага пісьменства ў Полацку падрыхтавалі свае перасоўныя экспазіцыі вядучыя музеі Беларусі. Так, Нацыянальны гістарычны музей прадстаўляе мультымедыйны праект, прысвечаны 500-годдзю беларускага кнігадрукавання і асобе першадрукара Францыска Скарыні. На сэнсарным экране, дзякуючы спецыяльна распрацаванаму інтэрактыўнаму праграмнаму забеспячэнню, можна будзе атрымаць інфармацыю пра надрукаваныя Скарынай кнігі, даведацца пра яго падарожжы па Еўропе, а таксама пра дэталі жыццёвага і творчага шляху. Тэлеканал «Беларусь-3» працягвае знаёмства з таленавітымі жывапісцамі, тэатральнымі мастакамі і скульптарамі разам з аўтарамі праекта «Майстэрня. Гісторыя аднаго мастака». Галоўныя героі чарговага выпуску – Антаніна Слабодчыкава і Міхаіл Гулін. Яны ствараюць сучаснае, памятае, правечнае. Мастакі, якія спачатку здзівілі аднакурснікаў сваім каханнем, а потым прымусілі ўвесь свет загаварыць пра сваё мастацтва. Пра творчасць і каханне Антаніны Слабодчыкавай і Міхаіла Гуліна глядзіце заўтра ў праекце «Майстэрня. Гісторыя аднаго мастака» ў 19:30 на «Беларусь-3». Никаких муз. Гнать их надо было еще в свое время. Вот. Берешь и работаешь. Выставачны праект «Захоўваючы кніжную спадчыну Беларусі» прадстаўляе ў Полацку Нацыянальная бібліятэка Беларусі.
Экспазіцыя дэманструе 30 найноўшых выданняў нацбібліятэкі. Кнігі, выдадзеныя бібліятэкай, а таксама створаныя пры ўдзеле супрацоўнікаў бібліятэкі, але якія выйшлі ў іншых выдавецтвах, прысвечаных асобе і справе Францыска Скарыны. Цэнтральнае месца ў выставе прысвечана уладальніку гран-пры нацыянальнага конкурсу мастацтва кнігі, факсімільнаму выданню «Кніжная спадчына Францыска Скарыны». Дзяржаўны музей гісторыі беларускай літаратуры прапануе перасоўную выставу «Жыццё ў слове». Яна складаецца з 8 банераў і тэматычна ахоплівае гісторыю беларускага кнігадрукавання з 16 па 21 стагоддзі. Экспазіцыя пачынаецца з Бібліі Францыска Скарыны, а завяршаецца выявамі сучасных перакладаў Бібліі на беларускую мову. Да таго ж на выставе прадугледжаны паказ аўдыёматэрыялаў, якія дазваляюць пазнаёміцца з песеннай творчасцю беларускіх паэтаў. Можна пачуць самыя папулярныя беларускія песні 20-го стагоддзя ў выкананні знакамітых спевакоў. І яшчэ, да 500-годдзя беларускага кнігадрукавання ў Рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі адбыўся перадпрэм'ерны паказ новага спектакля 1517. Яго стваральнікі па-свойму падышлі да асэнсавання такой знакавай беларускай гісторыі падзеі. Асноўныя паказы спектакля адбудуцца ўвосень. Мы сустрэліся з рэжысёрам Зміцерам Бернартам Саладухай напярэдадні і даведаліся пра адметнасці пастаноўкі. Зміцер, дзень добры. У год 500-годдзя беларускага кнігадрукавання адбылася ваша сумесная пастаноўка з Паўлам Харлончуком-Южаковым 1517. Калі браліся за спектакль, канешне ж ведалі, што твораў, прысвечаных першадрукару, будзе шмат, як у сцэнічным, так і ў друкаваным выглядзе. А як знайшлася ўласная форма? Уласная форма знайшлася нялёгка, шукалася яна болей за паўгады. Мы разважалі, што менавіта для нас Скарына. Я не сказаў бы, што нам істотна было адбудавацца, вот так крытычна адбудавацца ад канкурэнтаў. Нам трэба было знайсці ўласнае выказванне, і калі хтосьці думае так жа, проста ў іншай форме, нас гэта абсалютна, так бы мовіць, не бянтэжыла, калі дзесьці мы супадзем. Але, дзякуй Богу, канешне, знайшлі мы нейкі такі ракурс, які мы падазраем, што ён, прынамсі, не мейнстрымавы. Мы ў медыях такога ракурсу не сустракалі. Вот. І таму, урэшце, все ж такі з Шэйным, з драматургам мы там паразумеліся і ўжо дапрацоўвалі. Спачатку быў гатовы матэрыял напісаны, мы на яго паглядзелі, вырашылі, што там недастаткова крышталізавана нейкая ідэя, нейкі такі вот выказванне, і папрацаваўшы яшчэ 10 з паўгады, мы урэшце дабраліся да таго месседжу, з якім мы вот і зрабілі гэты спектакль. Мне падаецца, што амаль кожны з аўтараў імкнецца сёння нязвыкла, неяк некананічна прадставіць нашага першадрукара. Тое, што гэты спектакль ініцыятарам яго з'яўляецца пратэстанцкая абшчына, яно, так бы мовіць, крыху кірунку нам дадало. Мы ўжо, так бы мовіць, разглядалі Скарыну ў рэчышчы хрысціянскай ідэі. І вот хрысціянская ідэя, на наш погляд, яна яшчэ дагэтуль не была, умоўна кажучы, асэнсавана. Што ж зрабіў Скарына з пункту гледжання менавіта хрысціянскай Беларусі? Вось менавіта гэты ракурс нам, так бы мовіць, і дапамог прайсці там вот наш гэты няпросты шлях. Спектакль 1517 пазначаны як дыспут ці спрэчка, а спрэчка паміж кім? Ці мяркуецца ў якасці удзельнікаў гэтага дыспуту гледачы? Ну, па-першае, дыспут, я б сказаў так, што ў класічным галівудскім рэчышчы добро і зло. Все просто. Вось ёсць добро, вот ёсць зло. Паміж імі спрэчка. І гэта менавіта тая спрэчка, у якую Скарына нас укруціў у свой час. Што ён і зрабіў? Ён проста даў нам магчымасць прачытаць Божае Слово, так бы мовіць, без пасрэднікаў, без святароў. Проста ўзяць і пачытаць. І такім чынам ён нас проста укруціў у гэтую спрадвечную барацьбу. Добра са злом. Мне падаецца, што факт перакладу Бібліі на родную мову бясспрэчны подзвіг. І ўсё ж такі сваім спектаклем аўтары разважаюць ці спрачаюцца пра гэта? Аўтары спектакля асэнсоўваюць тую адказнасць, якую нам, так бы мовіць, даручыў Францыск Скарына. Ён зрабіў нас свядомымі. У спектаклі, акрамя прафесійных, занятыя таксама і артысты-аматары. Гэта спроба наблізіць да народа вобраз Скарыны ці мастацтва ўвогуле? Гэта, хутчэй за ўсё, і тое, і другое, але першапачаткова гэта тое, што ініцыятарамі з'яўляецца абшчына, у якой шмат неабыякавых таленавітых людзей, і яны проста прымаюць удзел у гэтай ініцыятыве. А з якімі думкамі глядач павінен пакідаць глядальную залу пасля спектакля?
глядач, па-першае, убачыў жывога абсалютна чалавека ў праблемах, якія абсалютна карэлююць з нашымі сучаснымі праблемамі. І праз гэта зразумеў, што 500 год таму жыў чалавек, які ёсць наш продак, жывы проста продак. І што ён для нас зрабіў? Зміцер, дзякую і жадаем шчаслівага сцэнічнага лёсу спектаклю. І гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Калейдаскоп навін культуры можна глядзець не толькі ў эфіры, але і на нашым YouTube-канале ў інтэрнэце. Падтрымлівайце культуру і заставайцеся разам з тэлеканалам «Беларусь 3».